Так. Ёсць? Ёсць. Добрый вечар. Добрый вечар. Трошачкі са спазненнем сёння. Давайте трошачкі яшчэ субтытры. Знізу ставім субтытры. Агульную гучнасць трошкі прыцішым, а то яно нешта крычыць. Усё роўна занадта нешта. Вось так мне падаецца, павінна быць нармальна. Калі вам занадта глосна гаварыць. Так. А мы сёння спускаемся у цямнейшае падзямелле, альбо цямнейшы лёг. Блин. Ну что? Так, 65 было, дайте. Так, субтитры я ожидал. Давай. Про Darkest Dungeon трошачки. Я не спецыяліст по Darkest Dungeon, мне падаецца, гэта лепей ісці да магільшчыка, да Nine Ravens. У мяне ёсць досвед. У мяне тут было нават захаванне з 10-30 гадзінамі ў гульні, але я яго выдаліў, бо яно нешта не запускалася. Я літаральна там учора правяраў. Вось, яшчэ нейкае DLC ёсць, але мне невядома. Я гуляў... Что это? Shieldbreaker. Это что? Вы можете включить несколько дополнений от нашего часов для любого маёнтка. DLC Details. Ага. Окей. Дединец, Прадмесце. Чаму бы не? Усё пакінуў. Я не памятаю нічога з гэтага ўжо. Будзе зараз у нас стрым. Наш першы маёнтак. Полданность и тиск на отряд. Не, давайте это самое. Crimson Court приберем. На задание монстру, боссу, скарби и сюжетной линии. А чему не? Это же особистый регион. Вітаю, Nine Ravens. У мяне зараз пытанне наконт Crimson Court. Оно говорить мне, что по типу осторожней, калі вы не ведаете про Crimson Court, павелічвае складанасць и тиск на отряд. Что там такое додано? Я бы просто покинул. Ну, калі гэта асабісты рэгіён, я могу яго ісці, могу не ісці. Вось, калі ён дадае больш статусаў персонажам, чому бы не? Мне пофиг. Штосьці нас заб'е, якая розніца, правильно? Так, ну я бачу тут два не перакладзена. Але гэта з DLC-шкамі ў асноўным звязана. Color of Madness, новый регион Фальвара, які змяшчае новыя заданні, новых монстраў, новыя скарбы. Таксама актывуюць 4 новыя будынкі раёна ў горадзе. Ну, няхай будзе ўсё. Пачалі. Так. Я не памятаю нават, каб складанасць можна было абіраць. Зянне хоць складанае, зроблена так, што яны больш хуткія і паблажлівыя, чым звычайныя. Рэкамендуюцца для вашага першага паходу. Найзмрачнейшыя. Звычайная кампанія, дзе заходныя налады... Ага, вось гэта маё, мне падаецца. Самы стандартны. Вітаю, Рэгана. Я зараз буду ва ўсім разбірацца, бо я не памятаю не халеры, што гэта. Гэта налады. Это удаліць можна. Так. Чакайце-ка. Вось. Усё есть, усе літары. Мне бяндажило, што можа нейкіх літар не хапае. Як бы нам назвацца-то сёння? Каточки. Падзямеллі альбо лёхі. Лёхі, мне падаецца, гэта толькі такія пячоры, якія з'явіліся натуральным чынам. Нешта такое мне падаецца. Тады падзямеллі просто. Каточки і ў падзямеллі. Ну, ён там змяшаны, там не толькі падзямеллі. Адказваць не буду, тут такая ж тэма пра пакуты. Я буду пакутаваць ва ўсю, мне наадварот, я тут дзеля гэтага прыйшоў. Не, просто каточки няхай будзе. Ёсць. Прыйшлі праклеіць дапаўненне. Паглядзець моды. Вось. Один мод я усталяваў. Адзін-адзіны. Ён не змяняе амаль нічога, але ў той жа момант шмат чаго змяняе. Зараз пабачыце.
Так, это туторыял, старая дарога, і мы едзем зараз у горад сам. Я памятаю вельмі так лёгка. Я гуляў яе яшчэ, калі яна толькі-толькі нават не выйшла, яна нават была ў раннім доступе. І гуляў у асноўным тады большую частку. Выкарыстоўванне мапы. Зараз знаходзіцца ў пакоі, каб рухацца далей. Так, это ўсё. Добра, мапа, а дзе яна? Вось яна. Я магу? А, добра. Так, што за моты я пакуль паказаць не магу, бо ў нас персанажа няма. Нам патрэбны персанаж, як ён? Крацей, як чарнакніжнік? Нешта такое? Вядзьмар? Не ўпэўнены. Находзішся так. Ага, на мышы. Паўзем. Так, гэта я прыкладна памятаю. Атакі. Зараз я... Нешта вельмі заголосна гульня. Калі вам голосная гульня гаварыць, бо я ўжо прыцішыў, мне ўсё роўно нешта яна час ад часу. Шалмлянне удара. Часоў ранняга доступу яна стала больш лагоднай, роўнай, але ўсё яшчэ цяжка. А, ну добра, бо ў мяне якраз досвед таго, што ў мяне бясконца партыі загіналі і гэта несканчальны працэс. І па тыпу проста іх на мяса адпраўляў. О, з картом пашанцавала. Так, узнагароды, добра. Грошыкі. Так, мы плануем вось так, памяняем месцамі. Што там? Што там? Я жадаю паглядзець усё. Так, цікавосткі розныя. Ага. І ў мяне няма чым дапамагчы, я нават не памятаю, што куды падыходзіць. Нефрыт. Так, я тады... Гэта давольна сабое, наколькі памятаю. Блін, гэта каментары? Так, давайте мы пераставім гэтыя самыя... Аўдыо? Вось. Няхай зверху будуць субтытры, я іх пакіну. Я жадаю, каб было бачна, тым больш, што яшчэ і пераклад, усё ж, кайфы. І няхай яны зверху будуць. Так, у нас гэта картэчны зал. Дальні бой. Базавая МТК. Меткасць, я так разумею, трапнасць. Так, урон, крыт. Асабленне цэлі. Атрыманых крытычных удараў 4%. Ну, такая сабе. А якія... Як пашкоджанні тут пішуцца, я не памятаю ўжо. А, урон мінус 50, гэта то бок ён менш, чым звычайны урон на палову, так. Украна займае вакенца. Давай-ка паглядзім. Графіка. Я не ведаю. Ну, по тыпу, як ёсць, яно запусцілася. Гульнявы працэс. А, зразумеў, нешта... А, я вас зразумеў. Нешта захоп з ёй па-іншаму працуе, не ведаю чаму. Зараз я расцягну. Вось. Я не ведаю, у мяне звычайна нода на ўсе гульні, але... А, можа яна пашырэнне ў яе менш, чым у астатніх. Я не ўпэўнены. Дзіўна. У мяне яшчэ не было часу сёння на лады паглядзець усё, бо спяшаўся з працы. Там яшчэ дарабіць трэба было. Ліст напісаць. Так, крывацёк. Вось гэта мне падабаецца, крывацёк. А пакуль што абіраем па назве, вось, то есть настолькі. Плюс 15% супраць погані рознай. Ага, добра. Гэта вінавачванне адразу на дваіх. А, гэта поўнасцю займае гэтую месца, таму я нармальна там не праплюся. Ну, давайте так. АБС я не бачыў, а я змяніў, мне падаецца, я базава налады рабіў. Я змяняў нешта. Мне падаецца, я нешта змяняў. Перад тым, як, ну, учора калі налады рабіў, не памятаю дакладна, што.
Так не заўважыў, што чамусьці на экран не ўвесь ідзе. Гэтага вялікага рассрэднасцем на першую чаргу. Their cursed champion falls. Я разумею, што я зараз не памятаю рэальна ні халеры ў гульні. У нас паходы будуць у асноўным дрэнна скончвацца, я ўпэўнены. Выкананне патрабаванняў задання, у вас ёсць магчымасць вярнуцца ў горад любы час, просто націснуць герб. Ну, гэта я памятаю. Задание выканана, пачакайце-ка. Працягнуць паход, но яшчэ тут куфары не адчынілі. А тут была пастка. Атрута, моя улюбёная. Дзеля яе тут і збіраўся. Так, можна выходзіць. Заўважна, што бега не там, дзе мы яго бачым. А, пачакай-ка. Цікава. Нешта дзіўнае адбываецца. Дайце-ка я хутенька. А ёсць па тыпу захоп. Ага, гэтага ён не бачыць. Ну, то бок, з мышкай, ну, мне тады атрымліваецца, трэба нешта рабіць з гэтым. Ну, па тыпу захоп экрана рабіць тады. Я захоп экрана рабіць не буду. Блін, шкада тады з націскамі. Окей. Што я магу зрабіць з гэтым? Нічога я нармальна зрабіць не магу. Зараз я, можа, нешта прыдумаю. Так, это не тое. Захоп курсору. А чаму? Зараз параўноўваю. Вам на экране зараз не бачна курсора. Ну, блин, придется без курсора, на жаль. Потому что я его зараз на ежу навёл, и бачно, что курсор у мяне справа ўнізе. Так, я бачу, нормальная такая розница. Чаму ён так? Дзіўна. Вітаю, Шаграэль. Нешта дзіўнае з захопам у гульні. Даследчык бухты. 10% шанец выведкі ў бухце. Добра. Вучань, крыжак, разбойнік. Давайте я придумаў гэты. Я дадаў зноў узнагароду на дадачу назв. Я, можа, її зараз трошки яшчэ танней зраблю. Она там на 500. Я зраблю, як каб яна была 50. Зараз. За гэту ўзнагароду, калі вы жадаеце называць што-небудзь, не абавязкова сваім нікнеймам, а просто як-небудзь, не абавязкова. Вы можете сваім нікнеймам, можете не. Я сам выбіраю, куды мы гэта падсунем, а вы можете прапанаваць без праблем. Давайте так, вы просто закидываете, што вы жадаеце, як называць. Бераце ўзнагароду і пішце, што вы жадаеце. А мы прыдумаем, што з гэтым зрабіць. Я, можа, буду неяк уплываць на гэта, буду змяняць. Паглядзім. Бо я заўсёды забываюся даваць назвы на ўсё і іду са стандартнымі. Так. Атрымлівайце дапамогу дзе заўгодна. На любым экране гульні націсніце Help. Ну, добра. Так. Загінуўшыя героі. Добра. Што яшчэ ў нас? Дыліжанс. Крыніца новых герояў. Паляпшэнне не, пакуль не будем рабіць нешта паляпшэнне. Першых двух імёнамі каточкаў. Добра, лёгка. Зараз толькі разабрацца, як гэта робіцца. Вось.
Так. Ну, не усе літары, так? Не, пачакайце, так, не хапае некаторых літар. А чаму тут не хапае? Ну, добра. Давайте я ангельскімі літарамі буду. Рэя. Не упомню, ось так, няхай будзе. Эй, чаму ты не захаваў? Блин, шкада. Чаму літарак няма? Ре... Через Е. Не праз Э, вы бачите, няма. Ды... А, што? Чаму? Гуня. Я. Ну, нарэшце. Яно не толькі ў цябе, так, у мяне таксама. Там няма некаторых літар, няма. Напрыклад. Я чуў, што ў цябе была праблема, але я не упомню, на якіх літар не хапаем. Так, а тут будзе Ю няма. Так, што б мне прыдумаць? Будзе Луцык, не Люцык. Так, добра. Шукальнікі вясталка і чумная доктарка. Добра. Няма патрэбнага мне героя. In time, you will know the tragic extent of my Шлях failings. продкаў. Гэта проста квест, наколькі я памятаю. Перамачы 8-футовую гармату разбойнікаў. Ага, добра. Trinkets and charms. А занадта дорага, у нас грошай яшчэ пакуль няма. Corners of Тут the няма earth. перакладу. Добра. Было б добра, калі б яны тыя, якія не перакладзены, каб яны заставаліся ангельскім, бо ну тады хоць штосьці можна прачытаць, бо зараз яны там проста запоўнена, чым ёсць. Нецікава. Зараз. Оп. Ну, тут літаральна правілы і айдішнік прадмета, я вось гэта ўсё не вельмі зразумела. Каго на пачатку набраць? Мае сэнс, так, нам жа поўная каманда патрэбна. Я просто шукаю літаральна спецыяльны герой. Я паставіў мод, які я не праверыў, ці працуе ён. Ён змяняе толькі візуальны выгляд аднаго з персанажаў. Вось, а вось гэта чамусьці на ангельскай застаецца. Так. Бла-бла-бла. Трошкі палепшыць. Дыліжанс. Ну, давайте дыліжанс. Колькасць даступных герояў да 3. Нам спатрэбіцца герояў. У нас яшчэ ёсць. Давайте пакуль на герояў прыціснем на іх колькасць, бо патрэбныя класы нам трэба будзе набраць у пачатку. Прадметы мы не напаляпшаем, наколькі памятаю. Вітаю, Метэйгорай. Так, я прахажу пакуль туторыял, бо я ні халеры не памятаю. Так. У нас інвентар. Добра, слоўнічак. Тут у нас мэты. Я вяртаў узнагароду на назвы, калі вы жадаеце штосьці чымсьці назваць, пішыце, бярыце ўзнагароду. Яна літаральна 50 поінтаў таму, хто жадае, там хуценька вельмі набіваецца. Так, а як мне наперад? Вось так. Ага. Добра. Нашу каманду. Вясталкай я... Што там? Звычайныя падазроныя. Окей. Добра. Блин, тут не хапае. Назва плюс 25% лячэння атрымана падчас стрэсу і мінус 20% утрымліваемае лячэнне. Окей. Што б у нас такога? У яе у асноўным пазіцыя... Што гэта ўвогуле? Мне падаецца, трэба яе ставіць на... Трэба будзе і вывучыць новыя навыкі. Бо яна не так сабе будзе стаяць у першым радку. Альбо мы можам паставіць яе ў другую пазіцыю. Разбойніку нармальна і на 3-й, правільна, а доктар можа і ззаду ставіць. Вось такім парадкам. Слова вандруе, а я нават не бачу, мне трошкі шмат спрытныя ганарліўцы, што б гэта не значыла. Слова вандруе, чуткі, я не ўпэўнены нават, дзе гэта.
Я не ўсё чытаю, таму што тут да халеры чытаць. Я не бачу. Мгм. Так. Можа у субтытрах было, так, я не заўважыў. Я просто слухаю субтытры, ну, той, што гавораць, але не гляджу. Так, ну у нас выбор толькі з аднаго. Блін, даўно я... Мне падаецца, дакладна, вось гэтай лакацыі гэта нейкая DLC, якога я не ўпэўнены, я гуляў, не гуляў. Чарвяточына... Вось гэта 4 памятаю. І вось найцямнейшае падзямелле само, якое мы не выцягнем. Якой там? Замурочаны ўзровень, 6. Каб з даным там. Не пойдзем. Так, а трэба набіць... Вось, набываем правізію тут. У гульні, зараз вы, магчыма, ўжо былі на стрымах Nine Ravens, таму не ведаю, ці патрэбна гэта распавядаць, але я коротенька прабягуся ўсё ж такі пра базавыя моманты гульні. У чым сэнс? Знаходзіцца горад каля вельмі небяспечнага месца, якое хутчэй за ўсё там, я не памятаю дакладна, яго альбо проклялі, альбо ў яго глыбінях там нешта адбылося. І потым на зямлю пачалі вылазіць пачвары. Гэта произошло ўжо даволі даўно, гэта адбылося па тыпу, можа, пакаленне таму. І адзінае, што застаецца, вось зараз горад, які знаходзіўся каля гэтага маёнтка, у гэты горад мы прыбываем. Спрабуем атрымаць зноў, ну, па тыпу, тут прыязджаюць людзі, якія вывучаюць гэтае падзямелле і ўвогуле наваколле яго. Мы адна з такіх груповак, і ў нас шмат людзей, якія вось прыбываюць, ну, у караванах, і мы як бы кіруем гэтымі пацямі. Асноўны сэнс у тым, каб даследаваць падзямелле, паглыбляцца ў яго і знаходзіць, што ж там такое здарыта і што ж здарылася. Прыкладна такая ідэя. Вось. Void Bastards адпраўляецца на іх 1000. Дзякуй вялікі. Таму кожны раз нам патрэбна, для тых, хто знаём з ДНД, гэта літаральна па тыпу собіраем партыю, збіраем ежу, я не ведаю, колькі нам патрэбна. Пажывае одну адзінку за адзін прыём ежы. Мне падаецца, нам не ўпэўнена, колькі патрэбна. 8 мне паспрабуем так. Рыдлёвачка 1. Астатнія як паходні. Так. Набярэмся. Я не памятаю, колькі патрэбна, то возьму 5 зараз, можа гэта занадта. Усё астатняе даволі шмат каштуе, не будзем браць, абыдземся. Калі памрэм, то памрэм, правильно? І не памерце, гэта частка ў гульні, таму групоўка ваша можа скончыцца вельмі хуценька, просто не пашанцавала дзесьці. Оп. Паходня. Персонажы адчуваюць стрэс, ім становіцца складана, яны перажываюць, тут есть 2 палоскі: здароўе і стрэс. І стрэс вельмі важная рэч, то бок персонажы па-рознаму рэагуюць, і можа яны могуць проста ляснуцца на працягу гульні. Вось гэтым такая асабістасць. Цудоўна. Так, што ў нас ёсць? Освятление. Дальний бой. Базовая. Так, меткость 90. Урон минус 75%. Игнорируя неприметность. Так, и подвышает походню. А давайте атакуем. Для того, чтобы походню трошки посветить. Я не памятаю, как это працуем. Kingdom Come отправляется на EG 500. Добре? Не зрабілі. У асноўным геймплей вось у бойках і заключаецца і ў тым, каб шукаць сабе нейкія, ну, даследаваць гэтае падзямелле, у аснове, як я ўжо гаварыў. Але у нас ёсць невялічкія моманты прыняцця рашэнняў. Напрыклад, ёсць незачынены куфар, у ім можа быць пастка. І калі б у нас быў ключ, мы б маглі бы... Не ключом. Мне падаецца, нешта можна нейкі прадмет выкарыстоўваць і знайсці нешта карыснае. Так. Кроу, і тут туторыял поп-ап, забыла description. Вельмі цікава. Нешта мы знайшлі. Я не ведаю, што за яно і навошта яно патрэбна, таму што пераклад мне, ну, яно трошки зламанае. Так, каб яно арыгінал пісала, было бы не праблема. Так, вось. Ну, добра. Я не ўпэўнены, навошта гэта і што яно тут робіць. Я літаральна не магу зараз гульні даведацца.
Ключ на незачыненым куфары, каб зачыніць. Я вось не памятаю. Я памятаю, што на куфары быў прадмет, мне падаецца, гэта быў ключ. Такім чынам можна некаторыя праблемы абысці. Перад намі зараз завалена ўсё камянямі і там трупамі. Каб расчысціць дарогу, можна выкарыстоўваць уручную, альбо можна выкарыстоўваць рыдлёвачку, якая ў нас ёсць. Рыдлёвачкай зараз і пачысцілі. Устрэлі сяброў калідоры. Яны напалі зненацку, таму нам ператасавалі персонажаў. Нешта мне шансуе з картамі. Так. Гэта атрута, наколькі памятаю. Так, атрута была. Добра. Трэба лепей было бы ператасаваць іх трошачкі. Паходня трошки пагасла. Я зараз спрабую узгадаць, які ў мяне парадак быў. Мне падаецца... Давай-ка ты наперад трошки перасунешся. У персонажаў ёсць усе іх навыкі залежаць ад таго, то бок, у нас взята ў персонажа, напрыклад, 4 навыка. Гэтыя навыкі можна, магчыма, змяніць у горадзе. Толькі ў горадзе. Тут нельга ў падзямеллі самім. І наколькі... Так, яны змяняюць толькі ў горадзе, і толькі 4. То бок, у персонажа можа быць навыкаў шмат, але ўзяць вы можете адначасова толькі 4. Кожны навык мае не толькі пазіцыі, якія ён можа атакаваць, то бок персонажам некаторы навык можа атакаваць па тыпу толькі бліжніх персонажаў, альбо толькі дальніх, альбо ўсіх, там па-рознаму. І ён таксама залежыць, з якой пазіцыі гэтым навыкам можна карыстацца. То бок, напрыклад, у нас ёсць стаіць Люцик, і ў яго, Луцик напісана, бо я не магу Ю выкарыстоўваць. У яго ёсць 2 навыка, якія не магу зараз выкарыстоўваць, бо зараз няма у каго страляць, але таксама гэта залежыць і ад пазіцыі. Таму я іх зараз перасоўваю. Там не только, там не зусім атрута, там кислота, она разъедае яго, таму мы аблілі кислотою. Атрута тут адзначана, але гэта агульна для кислоты таксама. Так, у нас нешта паходня зусім бзда. Ось. Нікога няма. Глядзім на мапу. У нас ёсць зараз варыянт пайти ўправа альбо пайсці ўлева. Мы агледзім усё, таму пашлі ўлева. Потым вяртаемся яшчэ. Гэта ў нас здабыча. І шкілетны ключ знайшлі. Сейфавых дзвярэй і трошечкі грошаў ежа. Грошай. Не памятаю, на што ўплывае святло. Чым больш, тым менш стрэсу і менш крытоў ад монстраў. Падвышаецца выведка і ўхіл, і можна знянацку напасці. Мне падаецца яшчэ, чым цямней, тым больш можна знайсці ўзнагарод. Я не памятаю гэтага момента. Зненацку. Чым бы вас так? Подвышае крыт на ўсіх траіх. Давайте я такой на ўсіх траіх. Чумная граната. Не, бо яна толькі закране 2 апошніх, а у нас нават 4-го ворага няма. Давайте вось сюды просто кінем. Выбуховачку. Што ў нас яшчэ? Асвятленне вось гэта я выкарыстоўваў. Гэта у нас рука святла. Дальні бой. Базовая меткасць 85. Урону у 50 на 50% меньше. Модифікатор крыта вышэй. Супраць погані добра. І паляпшае героя. Будем бить. Просто будем бить. Завзятая обвинувача. Вось так. Кислотышки этого дать, а чым мы будем упарываться? А чым ён будзе упарываться? Нават калі ў яго ж кислота-то ёсць. Ён же шкілет.
confidence surges as the enemy crumbles. Так. Мінус усі шкілети. Пересунули. Так, з-за того, што ён апынуўся ззаду, нам трэба будзе яго перасунуць наперад, каб ім атакаваць. Але гэта можна і пачакаць. Мы можам паспрабаваць дабіць яго яшчэ так, як ёсць. Напрыклад, з пісталетаў. Ну вось, бачыце, у яго, напрыклад, ніводнай атакі няма зараз. Яму трэба падысці наперад, хоць штосьці рабіць. As the fiend falls, a faint hope blossoms. Памінны куфар. У нас есть ключ. Потаемное отделение отчинили. Добро. Так, а тентакли вызывал не шкелет, там культист. Типа такого нечто. Оп. У нас усе есть. Пішли далі. Зараз адбылася такая рэч, выведка. Я не памятаю дакладна, як яна выклікаецца, але кожны раз, калі мы даследуем поўнасцю пакой, ёсць верагоднасць, што мы знойдзем, ну, мы атрымаем выведку, і мы пабачым нешта наперадзе. Зараз мы, напрыклад, ведаем, што тут ёсць пастка, якую мы змаглі разабраць да таго, як яна нас атакавала. Пастку мы маглі бы замеціць і так, але выведка дае нам дастатковую інфармацыю, каб прынимаць рашэнне. Так, гэты пакой пусты. Давайте пойдем яшчэ ў гэта суседні. Мне падаецца, я занадта ежы ўзяў у свой паход. Толькі мне вось паходні скончыліся, гэта дрэнна. Амаль. Ежа яшчэ да халеры. Ежу я не памятаю. О, пастачка. Наступны раз бярем больш паходзін, і я не памятаю ежу толькі калі мы сядзім адпачываем. Патрэбна. І лячыцца ёю, магчыма. Японскі культыст. Вось так, ён і ёсць. Так. Што бы з вами такога зрабіць? Прыцэльны стрэл. Выкарыстанне адно. Базовая меткасць 95. Модификатор урона минус 80. Игноруй неприметность, снятие по неприметности. Герои. Плюс 12 урона, плюс 6 меткости, плюс 4 крыта. Давайте стрельнем. Это его взмочить надолго, на один ход. Ну, такое себе. Так. Мы усе ператасаваныя не на своих позициях. Давайте штосьці з гэтым рабіць. Булавой. Ось. Ем. Галоўнае не скончыцца ўсім атрадам. Так, вельмі дрэнна гэта пакуль ідзе. Я нават хадзіць не магу. Так, чумная граната не, атрутны выбух. Давайте, можа, мы можем трошки подлячыць. Баявая медицина 1. Атручанасць і крывацёк прыбірае, але нічога з гэтага няма. Кніжка ЛП. У дзяўчынкі, так? Была. Вау. Вынес. Книгой. Боская літасць. Вылечыць 4-5. Позиция далёкія позиции. Трэба за домом стаять. Трэба туды перасунуць яе. Патрэбны лекар. Ты ёсць лекар. Адзіны лекар, які у нас ёсць. Ашламляльны удар. Давайте паспрабуем. Калі ён прапусціць супраціўлю. Ну, добра. Калі б атрымалася, то ён бы нешта ўсё дрэнна скончваецца. Так. Ну, зараз мы так і скончымся. Ау. Калі нехта на... Так, у нас у пярэднім радку зараз усе паскончваюцца. Вось ён перад смерцю. А, хутенька яка. Дзверы смерти. Калі здароўе героя зніжаецца да нуля, ён знаходзіцца ў дзвярах смерти. Такім стане ён атрымлівае штрафы характарыстык. Любая дальнейшая шкода мае шанс забіць яго. Вылечыце героя, каб выбрацца з дзвярэй смерти. А я магу толькі што? Хадзіць назад і ўсё, і спадзявацца, што не памрэм. Не трапіў. Усё. О, ён вытрымаў.
Мне падаецца, я прадзяўбаў просто тое, што накідаў шмат. Я гэтага... Я ўсё кіслатой закідаваў гэтага шкілета, але мне падаецца, гэта ніяк не дапамагае. Оп. Дзверы смерці аднаўлення. Slowly, Угу. gently. This is how a life Ён is атрымаў taken. нейкі статус, які яшчэ будзе ўплываць на ўсе астатні паход, увесь астатні паход. Добра, ідзем назад. Я магу яго падлячыць па забоям? Не магу. Давайте ежу паядзім тады. Трошачкі. Што мы зрабілі з весталкай, яна амаль памірае. Нічога дзіўнага. Так. Нічога тут не было ў калідоры. Усё вельмі дрэнна скончыцца. Я тут зараз паказальным падохну яшчэ на першым заходзе. Мяшку здабыча. Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home. Ну, простая гульня, так-то. Угу, усё добра. У нас яшчэ і паходні 0. Голад з'есці. А, ну вось, гэта момант, калі яны павінны паесці. Паходні няма, нічога няма. Заданне выканана. Але... Давайте паглядзім. У нас застаўся один пакой. Чакайце-ка, там цікавостка была? Якая там цікавостка была? Ну-ка, потопаем яшчэ туды-сюды. У яе зараз, у весталкі зараз навыкі такія, што ёй зручней змагацца просто ў бойцы 1 на 1 там. Блин. Вы адкуль вылезлі? Вас тут не было. Воу. Fiend. Кайфы. Настрой нават падняўся ва ўсіх. Ухіленне. Такое сабе. Зараз весталка будзе просто ззаду стаіць і лячыць, бо інакш мы тут скончымся ўсе. Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle. Так, краю забівають. Добра. Справіліся. Я не ведаю, навошта гэтая кроў. These nightmarish creatures can be Уже felled. две. They can be beaten. Азету з навінамі? Так, яна і ёсць. Так, у нас ёсць святы фонтан. Супрацьяддзе, святая вада. Для ачышчэння зла і аднаўлення чысціні. Таксама можа прымяняцца да героя, каб павялічыць супраціўленне. Святы фонтан, ну, я не ведаю, што на яе можна. Ну, давайте святую воду выкарыстаем. Боская літасць. Вау. Палячыліся. Ну што, правяраем апошні пакой? Мне пытаецца, пацягнем яшчэ. Пайшлі праверым. На жаль, толькі паходзін няма. Ніводнай. У цемры зараз вошкацца будзем. Ну гэта ж цямнейшае падзямленне. Падзямленне, блин. Падзямелле. Лагічна. О, павылазілі. Вы хто такія? Я вас не клікаў. Так. Не могу залпом карыстацца. Ну давайте з пісталетом далі. Another abomination. Ні халеры Cleansed ідуць from our херашаць. lands. Прывітанне, Лепус, прывітанне. Вау, засяроджанасць. Калі ў персонажа яго настрой, стрэс падвышаецца да 100, адбываецца адна з двух рэчаў. Яна можа, персонаж як можа атрымаць душэўны ўздым, так і дэпрэсію па тыпу такога, псіхоз. Вось, гэта можа, ну то бок гэта рызыкоўна. І зараз яна будзе наадварот падвышаць настрой усім. Нам пашанцавала.
Але ўсё можа скончыцца ўсё роўна дрэнна, таму што нас забіваюць. As life ebbs, terrible vistas of emptiness reveal themselves. Оп, ухиление. Тоненько. Ну что, листовочка еще живая, а? Холера. Мне подается, не усе вертаются сегодня до хаты. Executed with impunity. Так. Ты полечиться можешь? Змацнение вузкая літасць. І пропустила ход. Чаму? Ознака 2 раунда. Да пошкодження за раунд. Так, сопротивление оглушения минус сопротивление отручиванию. Не ведаю. Чомусь не могу ходить. На полку Мінське право нигде ничего. Triumphant pride precipitates a Какие dizzying новины fall. есть, такие... О, ось и все. У нас минус персонаж. Давайте сойдем. Минус весталочка. Затримався. Але по грошах не благо. Зараз будем яшчэ замяняць. Для параўнання, для тых, хто глядзеў стрымы магільшчыка Nine Ravens, то вось ёсць параўнанне, як гэта выглядае для чалавека, які не тоненька шмат гуляў. Так. А урон ад стрэсу ў чарвяточыне. Добра. Вяртаемся. The tents are pitched, banners fly, and the corpse Негативная wagons риса stand at the травмовая. ready. The circus has come to town. Так, цирк приехал. Вандроўны цирк прибыл на ускраину города, приносячи за собой разнастайныя грубыя виды спорту. На гэтым тыдні выйдзеце на рынок, каб зняць 10 стрэсаў усіх герояў. А з рынка яны жывыя потым вяртаюцца ці не? Мне падаецца, не. Карчму разблокіравалі і аббацтва разблокіравалі. Окей. Не цалкам пераклад спрацаваў. Так, ён больш за тое ёсць невялічкая праблема. Зараз дзе ён быў? Где-то было у нас... Дзе яно? Карацей, у мяне ёсць дапаўненне нейкае з крышталямі. Вось, напрыклад, рэсурсы, бюсты, партрэты, вось астатнія, ёсць крышталікі, якія з нейкага дапаўнення. І вось на іх нават не тое, што не спрацаваў пераклад, засталося вось гэта плейсхолдеры это. Вось. Тут нават не ў гэтым праблема, тое, што перакладзена, не перакладзена, оно больш перашкаджае, калі там. The cobwebs have been dusted, the pews set straight. The abbey calls to the faithful. Аббацтва. У нас ёсць рэсурсы, каб яго паляпшаць. Давайце да канцэпт каштары зала пакаяння. Ну, без розніцы. А для тых, хто, зноў жа, я буду распавядаць, быццам бы вы не гулялі. Ну, таму што по-рознаму людзі бывае. Гэтае месца, дзе можна адправіць людзей на адпачынак. Пасля падарожжа у нас атрымліваецца кожнага персонажа накапілася стрэсу. Гэты стрэс можна здымаць, але здымаць яны будуць пакуль мы будзем у данжы з іншымі персонажамі. Мы можам пасадзіць кагосьці адпачываць тут і зняць гэты стрэс. З-за таго, што ячэек для зняцця не тое, каб шмат, па аднаму на кожны тып, і той адзін заняты галоўным горадзе мэрам, то нам трэба санаторы яшчэ зачынены. Аббацтва і ўсё. Аббацтва толькі даступна. Ну добра. Мы можам пасадзіць туды нашага вось гэтага персонажа, чумнога доктара, але трэба знайсці новых на замену. Шукальнік антыквар, я нават не ўпэўнены, што гэта за тып такой персонажа, я не бачыў. Окей. Трэба яшчэ зараз пачытаем. Кнігарню, кнігарня. А есть такое, ці не? Аббацтва, санаторый, карчма. Не, кнігарні няма. Ёсць гільдыя замест гэтага і каваль. Добра. Я возьму... вось яшчэ карчма адчынена. Трэба замену. Нам патрэбны нейкі персонаж, які можа лячыць. Узмацненне сябе. Вылечыць адзін. Ну, такое сабе.
Гэты дакладна, наколькі памятаю, лічыць не будзе. Не будзе. Хто ты у нас? Блазан. Добра. А, это зноўку тое ж самае. Так. Не упэўнена. Так. Вось яна можа для бойкі на першых радках быць, добра. А нам патрэбна нехта, які ў нас радкі занятыя? Заднія два, сярэднія два і перад два. То бок на без розніцы, на якія пазіцыі шукаць персонажа, правильно? Угу. З'едлівае выпарэнне, дальні бой, атрута. Можна яе вось узяць. Навыкі кемпінга вылечыць. Ну, халера з імі з навыкамі кемпінга. Бярэм усіх, яны ж не каштуюць ні халера, наколькі памятаю. Давайте возьмем усіх, правильно? Мы ж можем. Дилижанс. Што мы нічога не палепшым. У карчме. Выглядае неблага. Давайте бар павялічым. Павялічвае аднаўленне стрэсу, зніжае кошт лячэння. А, то бок больш слотаў не з'яўляецца, на пазней там ідуць. Тады можа адразу шмат укінуць? 4-10. Не, давайте яшчэ што у нас, якія варыянты. Это кавалі гільдыя недаступна. Трынкеткі мы не дазволім сабе занадта. Шукатель з ананімусаў. Так. Яшчэ з гэтай самай, з лютняй і кінжалам, дакладна. Так, што ён увогуле можа? Ён цалкам больш у цэнтры, нават на трэцяй пазіцыі. Вось яго туды запіхнем. Можа. Давайте. У нас есть зараз група новая. Літаральна у нас ўсё роўна няма гэтага самага лекара. Таму я прапаную зараз запіхнуць. Ага, гэта грошаў нармальна каштуе. Добра. Правім іх адпачываць і... Ну, гэта ж зусім фігня па стрэсу. Чумны доктар у нас быў на задніх пазіцыях. Хто у нас на задніх пазіцыях можа яшчэ стаць замест яго? Вось ты. Так? Любая з іх. Ну, добра, пайшлі. Што нам тут? Вось, зноў жа, не ведаем нават што. Нейкі квест з'явіўся. І тут нават і зламалася ўсё. Так. Можа, мае сэнс... мне пытаецца на ўсю кампанію. Я не магу нават адключыць гэта нармальна такім чынам. Вось ты. І вось ты. Давайте ўсіх іх возьмем. Правізіі набіраемся. У той же самае падзямелле пойдзем. Я пакуль трэніруюся, я разбіраюся, як гэта працуе. А ежы шмат не патрэбна, як апанулася, а вось паходні больш патрэбна. Ежы возьмем 8. Паходні возьмем таксама 8. Можа, менш актыўна будзем выкарыстоўваць. Дык лютня, гэта амаль як тая клава. Якая розніца? Я подумала, ожидаю быть чумной докторкой, а весталки мало живуть. Ага, добра. Чумная докторка, на жаль, зараз бухае. У нас ёсць гэта самае антыквар дзяўчына. Але мы можам дачакацца, пакуль чумны доктар вызваліцца. Так. Што мне яшчэ патрэбна? Я возьму рыдлёўку. Ключ. Магчыма... Давайте ключ возьмем. Уже ёсць адзін. Ну, усяго патрошкі у нас ёсць. Процьядзе. Давайте яго яшчэ возьмем з собою. Настойка опію. Заспакаяльная настойка, каб вылечыць розум ад жахаў цемры. Добра. Браць не будзе.
The fiends must be Панель driven героя. back. And what Бла-бла-бла. better place to begin than the Выключ seat of так, our подрабязну noble панель, яка line. показує всі характеристики. Ну, добре. Это мы и так ведали. Опа, мы только зашли, и уже есть выведка. Тут есть битва на полночь пойти, а у бок есть две цікавостки. Что у нас, какие варианты? Нам треба доследовать все равно, так? Завершите 100% битвы у покоях. Зразумел. Тады ідзем да вось гэтых сяброў нашых да бойкі. Нават дарозе яшчэ бойка будзе. Пустая скрыня. Добра. Вельмі цікавая. Залпом зараз по усім. Что ты у нас можешь? Жніва адразу двоих на першым братку. Вось гэтых двух шкелетаў будзе, што ён дае яшчэ? Модификатор уроннасці 50% і крывацёк. Але ж яны шкелеты, які крывацёк, правильно? Так, блізкі бой і назад 3. Ён перасунецца на 3 пазіцыі назад. Не падыдзе. Парэзаць. Зноў крывацёк. Але на одну ўжо цель. Давайте жніва это. Вось у цэнтры. Крывацёк не спрацаваў, але ж чаго мы чакалі, правильно? Узмацнянне пары. Прыгніся. Узмацнянне сябе і назад 2. Добра. Тут у нас ухіленне і хуткасці. Тут 10% да шанса атрутнага навыку. Не, давайте просто адразу выпарэннем самага далёкага. Вось, святло. Газетку почитали? Выблеснула на нас усялякая. Блин, гэта экспедыцыя асуджаная. Гэта там быў пераклад зараз. Гэта экспедыцыя не асуджаная. Гэта this expedition is doomed. Яна по тыпу не мае шансаў на поспех. Так. Не тут затрапіў. Все больше и больше отруты накидываем. Два пошкоджения за раунд. Ось, и ось он до нас приехал. Прогажун. Отсуженная на паразот. Так. Мы мели 8 шклянок кислоты, 10 бутылек опіуму, ды усе магчымыя адмоўныя рысы. Так. У нас з нами была весталка, якую мы потом не знайшлі. Невялікая антычная рэч, незначны прадмет калекцыянавання, які каштуе грошай оптам. Добра, возьмем грошыкі, гэта добра. Так. Зноў агульная атака. Яна не той, каб супер моцная, але пакрывае адразу трох ворагаў, гэта даволі шмат. Ідзення блага, адзіная праблема, у нас няма чым лячыцца наша каманда. Блін, якось от рано павінна скончыцца для нас. Я зараз так бачу, гэта першая паўнавартасная бойка. І у нас ужо здароўя амаль няма. Трэба было ежу браць да халеры. Вы што робіце? Баязлівасць. Люцик страціў гэта... Ну, літаральна Люцик. Класіка. Пакута. Калі героі больш не вытрымліваюць стрэс, яны могуць пачаць пакутваць. Гэта выяўляецца ў розных паводзінах і зменах характарыстык. Пакуты доўжацца, пакуль вы не адправіце іх на лячэнне ў горад. Калі вы не зможаце паменшыць іх стрэс да нуля падчас задання. Так.
Хто ж таку Confidence дренната? surges as the enemy crumbles. Будеш атакувати? Ні, він пропустив. Добре, Люцик не ходить. Капс да Люцику. Ухилення. Я ще й трапну вельми. As Єсть. the fiend falls, a faint hope blossoms. Так, редка антична речка. Що These вона находка? nightmarish creatures can be Магчима, felled, they магчима, can be мае beaten. сэнс збегчы. Ужо. Нават не даглядзеўшы ўсё падзямелле. Там бойкі не будзе па дарозе? Не будзе толькі пастка. Стосік кніг, альтарную скарбаў у неверагодным месцы. Мне падаецца, на яго можна было выкарыстаць нешта па тыпу святой вады. Не меў нейкага эфекту. Добра. Просто прадзяўбаў. Ну давайте просто адчынім. If only treasure could staunch the flow of Так, otherworldly просякнуты corruption. крывёй і вырваныя з дзённіка старонкі. 5 сашті. Астатніх ужо няма, яны былі ахвярамі злоснай трансфармацыі. Іх луска згніла да мяккай уразавай плоці. Паціху задыхаючыся без жабраў. Больш за ўсё былі іх вочы, блізка размешчаныя, вымушаны жмурыцца праз мясістыя шчыліны. Я здрыгануўся, успамінаючы жахлівую нячыстую цеплыню іх крыві, калі я палоскаваў кіпцюры, мяне ледзь не ванітавала. Няхай смерць адорыць іх мяккай літасцю. Стаптаны часопіс, 3 з 4. Хевел, дарагі сябар, узорны воін, які перажыў каралеўскія войны і многія вылазкі ў гэтых залах. Памёр ганебна. Мы з Хьюэлам былі стомленыя, пакуль шукалі прытулку. Стомленасць, відаць, мае забойчую рысу. Яна асляпіла яго, і ён уступіў у механізм з шыпамі, які спрацаваў у яго, і яго выпатрашыла. Я трымаў яго, калі яго дух выслізнуў. Яшчэ адзін гігант, які ўпаў нашай вар'яцкай пагоне. А цяпер адзін, стомлены, але не скораны. Сцісну далей. Ну, цісні. Хай. Зброяванне пастак. Оп. Мне падаецца, просто оглядаем покой и валим отсюда. Так, ну все. Кинуть задание. Стресс по разу нічого у порівнянні з тим, що могло б відбуватися. Реликвию не отрымали за это поход. Люцик стал религийным вельми. Только молиться будет для снятия стресса. Ну, добре. Нехай. Знову мені нейке... Вельми цікаво. Вельми цікаво. Нешта написано. Молиться на лядоўню, так, гэта ён так кожны дзень робіць. А тут ён стане асабіста моліцца на лядоўню. Разблакаваў нам каваля, гільдыя таксама. Яшчэ новая лакацыя. Нейкая падзея ў горадзе, якую мы прачытаць не можам. Гэта у нас дапаўненне. Пачакайце-ка, вяртаемся ў Так, Люцик, у нас будзе толькі маліцца. Вось сюды. Позбавиться стрессу. Вось у нас есть чумный доктор. Докторка нават. И гэта у нас будзе арэгана. На жаль, няма. Там просто не працуе кнопачка чамусьці. Ну, як у гульне нешта не тое. Блин. Зноў. Арэгана. Давай. Лайчана. Ёсць. Новые герои у нас есть. Вось. Оккультист.
Ось дзеля To яго fight the abyss, ўсё і было. one must know it. Так, дрэсіроўшчык яшчэ давайте возьмем з сабою, няхай будзе. Я ўвогуле зараз набіраць буду, але там ужо будзем вырашаць. У нас такіх зашмат антыквараў. Ужо 2 ёсць. Так. А ўсё дзеля чаго? А у нас гэты самы акультыст у нас з каточкам. У яго ў руках каточак. Замест чэрапа. Ён будзе з гэтым каточкам усе атакі рабіць. Усе анімацыі зроблены, вось усё гэта ёсць. Магільшчыка не хапаючы літары апострафам замяняў. Можна, але... Не, я буду прыкладна дадаваць. Гэта мод такі? Так, гэта мод. Мод, які змяняе толькі вось гэта. Просто дадае кацейку. Так, грошыкі на зняцце стрэсу. Іх ж да халеры будзе ўхадзіць, калі мы не будзем скончваць нашыя бойкі, правильно? А нам яшчэ ж гільдыя адчынілася. Make no mistake. Гільдыя нам дазваляе, што навучыць герояў перадавым навыкам розных Our узроўняў. soldiers must be ready. Падвышэнне навыкаў і рэжым трэніровак. Зніжаем кошт навучання навыкам. Давайте другі ўзровень дадзем. Every creature has a weakness. The wise hero Каваля, я не trains for what памятаю. he will На каваля у face. нас уже не хапае нічого. Так. The bellows blast once again. The forge stands ready to make weapons of war. Я зараз... Я мне няма нармальнага планавання, што рабіць. Давайте адправім яшчэ адпачываць Фрэю. Мне патрэбныя ціхія зносіны... Так, чакайце-ка. Што за... Рэлігійнасць. Добра. Рэлігійнасць і ў людскай у Фрэй. Яны літаральна займаюць адзін слот, я не магу водух адразу адправіць. Таму няхай будзе, як будзе. Нам трэба скончыць нейкі паход у падзямелля. Нам патрэбныя рэсурсы. Бюст. Так, это добра. А нам патрэбны не бюсты, нам патрэбны партрэты і больш за ўсё граматы. Не, так, граматы. А дзе іх здабываць, гэтыя граматы? Так, тут гербы. Шмат іх. Яшчэ... Так. Актываваць 3 нешта CC Hive Quest. Я не ведаю. Але шмат гербоў. Блин, давайте паспрабуем вось гэта пайсці. Толькі для акультыста. Ну, добра. Дзе наш акультыст? Ось. Я замест лідера возьму вось яе. Яна будзе ў першым радку. На другім месцы у нас... Ты у нас, сколько у нас? Нормально так стрэсу. Дымаем яго. І цябе таксама. Замяняем полностью всю каманду. Увогуле трэба неяк арганізаваць іх, як па тыпу групоўкамі, якімі яны будуць хадзіць. Пакуль фармуем іх яшчэ. Ты у нас хто? Ага, дрэсіроўшчыку лепей ззаду будь. Добра. Ты, тебе ёсць лячэнне? Вось, паглядзіце, аслабляючы праклён, каму баншына, гэта самая іконачка на аслабляючы праклён. Трэці скіл. На жаль, мышка мая не зусім у тым месцы, дзе яна павінна быць. Вось, замяняе мод з каточкам, замяняе не толькі мадэльку героя, але яшчэ выгляд скілоў. Так. Арэгана не можа змагацца з пярэдніх радкоў, і таму мы адправім кагосьці яшчэ. Не падыдзе. Давайте яшчэ, можа, вось гэтага. Так, яму нармальна быў в першых радках. Вот вось так. Падыдзе, паспрабуем. Набіраемся прадметам. Так. Там quest suggestion. Я не упомню, з чым я згаджаюся, але паглядзім. Ласункі для сабак. Нашым павялічвае бадзёраць ганчака на кароткі час. Прадмет, які я не ведаю, што ён робіць. Я так разумею, квеставы. Паходні возьмем з запасам і ежу таксама, бо нам лячыцца няма чым.
Навошта нам бюсты і партрэты? Мы гэта цягнем злёгку замест золата. Мы цягнем і золата, і вось гэтыя артефакты з мінулага гэтага маёнтка. Яны там як по тыпу нейкая каштоўнасць старажытная становіцца, нешта такое. Я дакладна не памятаю, але нешта такое было. Я набраўся рознага. Магчыма, занадта. Але паглядзім. Нам вельмі The патрэбна courtyard прайсці. and gardens surrounding the manor were once a point of pride for the diligent custodians I employed. Great banquets and lavish social affairs were hosted here under the stars. Despite the expectation of propriety normally ascribed to those in our position, we mocked the stoic melancholy of the moss-covered fountains and cherubic statues, our salacious trysts half hidden in the hedgerows, our morality slipping ever deeper. Зверху, калі што, субтытры падпісваюцца, але нешта пайшло не так. Soaked and sinking, these stone terraces and sprawling gardens were the site of Добра. long forgotten revelry Я не ведаю гэтую лакацыю. and well-remembered regret. Идем глядзець, як пойдзе. Так, пачакайце-ка. Кроу. А што, пачакай, што, гэта не працуе? Паходня не патрэбна? Так. Можна нешта прымяніць, але давайте паспробуем, як ёсць. Сопротивленне, добра. Не глядзелі. Якія прыгажуны, вы паглядзіце на іх. Так, чым вас магчыма? Страляе з котика. Палоханне гончай на подгончай. Ось. Крывацёк накладывая. Оборона повышается. Ось. Да і тут з жыхароў уже нікога не засталося. Літаральна людзі пачынаюць вяртацца, таму што пачалі з'яўляцца іх героі. Confidence surges as the enemy crumbles. Хто мог, уже гэта месца закінуў даўно. Press this advantage. Give them no quarter. Згадалася, як у мумі каточкам пужалі. Так. Я вже навіть забувся, що там такий момент був. Так, обновлення льосу. Лешить шмат, але накладає статус яшчэ. Давайте каточкам яшчэ тыкаць ва ўсіх. Ёсць нешта, дзікі вокрыч, блізкі бой. Урон мінус 100%, аглушэнне. Давайте. Наклалі статус на аднаго з іх. Так, гэта крывацёк можа накласть. Давайте попробуем. Во, на ўсіх наклалі. Это нормально. Так, стаять пачвары рядры наглядаюць, як 4 дзівакі на плечах цягнуць тузін мармуровых бюстаў. І гэта іх бюсты такія. Куда? Куды вы пайшлі? Dazed, reeling, about to break. Дадатковы урон ад стрэсу. Мінус урон ад стрэсу, добра. Они такие прокажены, что мы нават и боимся меньше уже. Ахвярный удар. Супроть мистика. А вы мистики, альбо якой у вас тип? Вампир. Добра. Ну давай, и ўсё яшчэ працягваць каточкам. Ты что ты будешь? Зараз скорее атрымаецца, можа поставім блок. Лячэнне атруты. Ваш герой атручаны. Брашданне вы можете выкарыстоўваць супраць ядзі з інвентару.
Сигнальный свист, дальний бой, базовый урон минус 100, позначить цель, послабление цели, минус 20 обороны. Ага. І есть крик спустошения, який подвышает настрой. Блин. Протиядие. Сколько там этой отрути? Нормально так, 8 отрути. Шкода. Шкода. Не, давайте еще гончай добиваем. Оборонца 1. Аховывать союзника. Узмацнение себе. Плюс 15 обороны. Плюс 5 ухила, минус 10 урона от стресса. Давайте оборону подвысим. Умел убронить. Вось гэты прорыў. Яна наперад перасоўваецца і яшчэ наносіць... на себе ослабляе. Давайте паспрабуем. Прохожусь, такая адразу тройка. Не холеры кровотек на его наклали. Я веду, что он тече кровью. 2 пошкоджені за раунд. Давайте лечиться. Не атрымалася полечиться. Кривачоки накладаем. Нечто мне подается, отсюда нам сбегче придется. Не трапил. Просто зараз разумение, что нам усё горш і горш. Ну, по типу... У мяне не атрымліваецца пакуль першы мы скончылі, так? А тут нам уже неблага было бы і збегчы, бо глядзіце, што ў нас паці і лячыць няма кім. А ніякіх весталак няма. Сонечны перстёнак. Плюс 10 урона, калі паходня больш за 75. Плюс 5 меткасці, калі паходня больш за 75. Плюс 10 урона ад стрэсу. Угу. А што мы крывавыя гэты самы? Што? Ау! Я не ведаю, што я зрабіў. Ослабленне, ён памірае тут. І лечыць яго няма чым. Я выкарыстаў вось гэтую кроў, бо палічыў, што ёй можна запаліць паходню гэтую крывавую. Але нешта здарылася не то, я намаль не падох тут. А нідзе нам не рады згоду. Паўсюдна нас б'юць. Выведка. Ну, слухайце, у нас ёсць яшчэ 2 такіх месца, дзе змагацца трэба, і я не ўпэўнены, што мы выцягнем, бо глядзіце, якое у нас здароўе. Нават колькі б мы... Давай вось просто паглядзім ежы. Нават калі я яе ўсю з'ем, мне максимум хопіць на наступную бойку. Давайте яшчэ вось гэтага паядзім. І... Усё дрэнна. Ну, просто пройдемся до наступной. Поглядим, наколькі дрэнна. Оу. Вось, пайшлі. Не. Мы страчваем больш грошай, чым атрымліваем за паходы. Я думаю, што мы возьмем яшчэ вісталачак набярэм. Санаторый разблакаваўся. Нам для лячэння... Так, забойца. Добра. А на лячэнне што нам? О! У яе ёсць лячэнне.
А, баракі поўныя. Давайте прагонім кагосьці. Вось ты нам не патрэбна. Можна тебе пазбавіцца? Вось. Звальняем. It is done. Turn yourself now to the condition of those poor devils Нешта who такі сабе remain. персонаж мне не спадабаўся. Прагонім і яе. І нам патрэбна яшчэ... Мы можам двух дабраць. Ось сюды. Shoot, bandage and О, pillage. а ў яго ўсё адчынена. А, я ўзгадаў, ён па тыпу перакідваецца у жывёлу, там нешта такое было. Напалову дэман нейкі, напалову чалавек. А ці ёсць у яго самалячэнне нейкае, можа? Так, ёсць. Давайте яго возьмем яшчэ. Tortured and reclusive. This man is more dangerous than he Так, seems. вісталачак у нас 0. Літаральна просто няма, не існуе больш месца для іх. Санаторый мы нікога адпраўляць туды не будзем. У гільдыі можа ёсць нейкія баявое лячэнне ёсць у Фрэі, якое можна тэарэтычна вывучыць. Зараз я буду ўжо глядзець проста літаральна, хто можа дадаткова займацца лячэннем, бо гэта кабзда нейкая. Узмацненне. Ты у нас лячэнне у цябе ёсць, гэта добра. Вось у гэтага таксама ёсць лячэнне, аблізаць ранай. Але ён толькі, мне падаецца, самому сабе. Герой вылечыць 4. Так? Так. Толькі сябе. Адреналіну гэта не лечыць. Нічога з гэтага не лечыць. Не ведаеце што? Я вам скажу, што няма чым лячыцца. Адпушчэнне. Пераўтварыцца. Ну вось, он только пераўтварэннем і адпушчэннем можа сабе пазбаўляцца. І вось у яе. Ну добра, зараз зберем нейкую партыю, хоць якую. Бо мы зараз, літаральна, у нас на гэтых самбах на санаторыі грошай не хапае. Мы ў больш страчваем кожны раз. Ты адпраўляйся. Медытацыяй займайся сваёй. Збіраем партыю з таго, што ёсць. На першы... Так, вы ўсе ідзіце адсюль з партыі. У нас не вельмі атрымліваецца пакуль. У партыю возьму абавязкова гэтага хлопца. Ён у першых радках трох падыдзе. Гэты персонаж далёка, яна арбалетчыца. Лячэнне ў яе на сябе. На таго, каго яна палечыць. Добра, хоць штосьці. У першы радок можна адправіць... Арыгану можам взяць у гэты раз. Ёсць магчымасць. І ў першы радок можна ўзяць Фрэю, альбо... Ты хто у нас? Ты гэты? Не падыдзе. Альбо вось гэтую варварку. Вар'ятку. Я возьму рыцара Фрэю. Крыжака. Вось. Прыкладна так. Мы зараз ідзем у сярэдняга памеру руіны, і гэта значыць, што у нас будзе лагер. А лагер нам спатрэбіцца. Давайте возьмем 12 ежы. Мы лечыцца можам тады. Давайте 16, вось так возьмем. Бо нам же шмат там часу прыйдзецца. Набяремся розных рыдлёвак, каб мы... рыдлёвак рознага вось гэтага ўсяго разнообразнага. І шмат паходзім. Я ўзяў 16, гэта, мне падаецца, я занадта бяру ўсяго. І кожны раз я не скончыў яшчэ свой паход. Таму зарабляю я менш, чым я страчваю кожны раз такім чынам. The fiends must be driven back. And what better place to begin than the seat of our noble line? Трэба 100% бітваў у пакоях скончыць, а у нас падзямелле здаравеннае. Каля сцяны стаіць ржавая зачыненая жалезная дзева. Я не памятаю, чым на яе трэба узаемадзейнічаць, каб ачышчэнне прадметаў і прафілактыкі захворванняў.
Давайте паспрабуем. О, нормальны трэф. Мы за гэта бінты яшчэ атрымалі. І пастку мы не заўважылі. Ambushed by foul invention. Не хапала. Шукаем кожны пакой. Оп, нашай ворагу. Вороги, вы можете, калі ласка, аддзяўбацца ад нас? Жоўць звера, да, не бой. Атрута. 2 пункты за раунд і у цэнтральных 2. Так, паспрабуем палячыцца. О, яшчэ і кватанулі. І яшчэ... А, не, там атрута не долезе. Яшчэ вам атрута, нате вам. Не халеры атруты кідае. Арыгана закидывае адразу на 5 пашкоджанняў за раунд. У параўнанні до другого там 2 пашкоджання толькі, а не 5. Мне падаецца, пра стрэс мы ў гэты раз мы загінем альбо адступім з-за стрэсу вялікага. Так, кайданы, дальний бой, оглушение. Давайте попробуем кайданами. Вось, оглушили. О, добро. Кайфуй. Позабивали все. Книги. Не памятаю, что на их потребно. Походня? Не меў аніякага эфекту. Добра. Святая вода? Не меў аніякага эфекту. Хто на іх працуе? Павязкі? Таксама не мела. Супрацьядзе. Ну давайте просто почитаем, что там книга. Запіс старога дзённіка. Дзень 6. Пакуль мы ехалі з хутара, рос жудасны страх. Мы ўсе адчувалі гэта, але рабілі ўсё магчымае, каб паціснуць плячыма. Спаць было цяжка, пакуль Рэйвен, адна з маіх спадарожніц, не дала мне горкую сумесь. Самы набожны з нас, стары ён, ціха маліўся аб нашай бяспецы, а я мяркую гэта забабоны, але ён з добрымі намерамі. Я ўжо засынаю. Часопіс Дарыуса, разбойніка, 3 з 6. Добра. Алтар святла. Маленькі свяшчэнны алтар выглядае недарэчна сярод разрухі. Давайте святой вадою яго. Плюс 30 урона до наступного лагера. Добра. Шмат предметов выкарыстоўваем. Так, тут нічога і не было. Идем назад. Ходим туды-сюды. Давай-ка. Пришел. Ну, я скажу так. Что калі я буду... Блин, прыйшлі. Ну, где бойка? Где хуки-бойки? Ось. Я скажу так. У нас есть высокая вероятность, что в этот раз мы так само никуда не дойдем. Засталося выкарыстанне 2. Пераўтварыцца. Перайсці ў рэжым звера. Ну, я не ведаю нават. Пераўтварыцца ў звера? Давайте ператварымся, паспрабуем. Ага, это настолькі дрэнна, яно падніжае настрой ва ўсіх. Добра. Я сабе толькі сваю партыю толькі напужаў. Аргана оглушана. Вылечить полечим.
Бо з лячэннем у нас ўсё даволі дрэнна. Нячысцік зараз за ўсіх парашае. Так, разнесці. Блізкі бой наперад на 1, откидывая на 2. Ослабление цели. Добра. Давайте по двух одразу. Вот. Як у попередній раз. Не было. Так, а ты у нас. Давай-ка назад. Трошки. Добра. Гэта выкарыстоўванне ў забой 2, то бок я зразумеў, гэта не на паходы, гэта можна 2 разы пераўтварацца ў жывёлу. Не бясконца. Далёка не бясконца. Не вытрымаў, ён не вытрымаў і палез глядзець, што там у гэтай, не ведаю, там у чагосьці. Мне падабаецца гэта, як персонажы просто самі вырашаюць нешта рабіць такія. Мне падабаецца, я жадаю паглядзець, што там будзе. І ўсё, і ты на гэта не ўплываеш. Так, наша выведка дала магчымасць пабачыць бойку. Літаральна перад намі тут. І мы засталі іх знянацку. Атрута неблагая, даволі моцная. Дальний бой, откидывая на 1. Давайте вот так, поспробуем, мы, может, пераблытаем их поміж собой. Сопротивление, яны не перасунулись. Добра. Трошечки блеванем. Атрута уже ўзровень, вось у гэтага 6 пашкоджанняў за раунд. Он павінен там сам скончыцца. Вау. Мы разносим. Альбо не. Там зараз скрыт прилетел. Ну, что пожалуйся. Так, зараз галоўнае, каб у нас аргана не памерла. Нам яшчэ далёка хадзіць тут. Так, боевая медицина трошечки лечыць. Ну, давайте на 1 здоровье. Не шмат, але штосьці. Так, апушэнне гэта яго лечыць, а не кагосьці яшчэ. Вось. Мне падаецца, крызіс мы абышлі. Аргана ўжо ў парадку. У яго, на жаль, няма аніякай атакі назад далёка. Ну давайте тады трупы гэтыя прыбіраць. Трушанасць кровацёк мы нічога не зробім. Затое можам накласці яшчэ атруты. Перамаглі, але гэта толькі пачатак падзямелля. Мы нават і не да паловы дабіраемся яшчэ. Там яшчэ прасоўвацца і прасоўвацца. Кнігі. Я так і не зразумеў, што можна выкарыстоўваць на кнігі. Давайте просто глядзець. Старонка дзённіка. Дзень 6. Пакуль мы ехалі з хутара, рос жудасны страх. Мы ўсе адчувалі гэта, але рабілі ўсё магчымае, каб паціснуць... пачакайце, как было. Записки з дзённіка. Нам просто грошики збіраць, насамрэч, уже не блага. Так, а чему ты не можешь атаковать? Потому что позиция не тая. Добро. Эй!
Ён нават не мне адмаўляе гэты перасунуцца. А зараз Фрей блакуе мне магчымасць перасунуцца назад, таму што сцвярджае, што я буду стаяць, чапіся. Што мне рабіць? Можна пераўтварыцца. Давайте пераўтварымся. Чаму бы не? Мяжа цела, сардэчны прыступ. Стрэс працягвае нарастаць пасля кропкі пакуты. Калі ласка, калі паласа стрэсу героя запаўняецца другі раз цалкам, яго цела перастане працаваць. Звярніцеся па дапамогу або адступіце ў горад, перш чым гэта адбудзецца. Усіх нас чакае смерць. Continue the onslaught. Вось такая прыгажосць. Полечим Ореганом. The wounds of war can be healed, but never hidden. Які яшчэ героя лютасць, блізкі бой. Давайте вось так. Press disadvantage. Кайфую. Give them no quarter. Адзінае, што нам бы трупы гэтыя прыбраць, якія ляжаць пасярэдзіне, яны нам зараз блакуюць падыход да дальніх. Так. As the fiend falls, Атрымалася. faint hope blossoms. Ух. Мы ўсё лечым Орегану, а яна ўсё збіраецца паміраць, ды збіраецца паміраць. Так, што мы можам? Ну, кінуць яшчэ чым Орегану. І зараз снайперскі стрэл. Their Ёсць. formation is broken. Maintain Чым the цягнуць бойку, offensive. лепей я скончыць ужо. Так, на гэта містычны алтар. Ёсць у мяне святая вада, скончылася. Я не прачытаў, што там. Добра, я нават не ведаю, што я зрабіў. A fortune. Ага, у нас не хопіць месца. Што такое выкінуць? Онікс. А, то бок вось гэты нефрыт, якога у мяне 2 кавалкі. Давайте я выкіну за гэта. Цатрын вось гэта выкінем. Shift левый кнопкамыш. Возьмем яго. І грошыкі. Блін, старонку дзённіка давайте таксама выкінем. Я не упэўнены, што яна нам патрэбна зараз. Блін, пастка. Mechanical hazards possessed by evil intent. Трошки поедем. Бойкі няма. Бо гэтае месца ўвогуле нічога не будзе. А вось тут будзе бойка. Вітаю. А вы хто такія? Разбойнікі, што вы тут робіце? Не трапіў. І тое добра. Газеткі чытайце. І вось гэтую болу я кіну, паспрабую ададвінуць іх усіх. Аднаго ададвіну. Блин, Фрей боится ва ўсю. І яшчэ зніжае настрой астатнім. Ну, давай адпушчэнне. Трошечки подлечыць і з німі стресс. Трымаецца? Не атрымліваецца. Нельга памяняць месцамі. Блин, а што я могу зрабіць? Давайте яшчэ адпушчэнне.
Блин, яшчэ далей. Фрэя збегла яшчэ далей. Можна перасунуцца наперад? Можна. За Фрэю можна. І вось рэальная Фрэя зараз скокнула тут. Каля мяне. Так, ситуация херня. Полечиться. Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle. Ау. Weakened. Капец. Зараз ва ўсіх настрой паламаецца к хренам з таго, што Фрэя стрэсуе. І пропусціў ход. Яна The wounds пропусціла. of war can Это be рыцарь. healed, О, дядь, Фрэя. but never hidden. Чаму ўсё так дрэнна ідзе? Я ж не магу, блин, атакаваць паўнавартасна. Давайте ператварацца. Эгоістычнасць ад Рыганы. Self-preservation is paramount at any cost. Уже бойку давно патрэбна было скончыць, а я ўсё не мог атакаваць ні за каго. Seize this momentum. Push on to the task's end. Добра, што не параноя, а то бы уже зусім кабзда. Так. Пастка. Не атрымалася яе зняць. Ancient traps lie in wait, unsprung and thirsting for blood. Што ён атрымаў? Што? Прыроджаная трапнасць. Плюс 5 трапнасці навыкі далёкага бою. А ў яго няма далёкага бою. Цудоўна. Вельмі карысна. Аднавіць 5 у здароўя. Добра. Поели. Скончыць 100 баёў у пакоях. І ведаеце што? У нас ёсць яшчэ 4 пакоі, каб праверыць. Можа лагерам станем? Давайте лагерам. Мы ўжо большую частку агледзелі, мы можам нешта перажыць яшчэ. A moment of respite. A chance to steal Так, мы вогнішча. Так. Мне падаецца самае ідэальна. Кемпінг. Фаза ежы і фаза навыкаў. Падчас фазы ежы вы выбіраеце, колькі яны з'ядаюць, што вызначае выздараўленне. Пераканайцеся, што у вас дастаткова ежы. Фаза навыкаў дазваляе выдаткаваць ачкі адпачынку. Добра. Ежы у нас хапае. Свята. Мінус 10 стрэса, плюс 25% здароўя. Навыкі. Вось гэтага... У нас ёсць час на адпачынак 12. Трэба абіраць якія... Так, гутарка. Мінус 50 урону ад стрэсу. Гэта не тое, што нам патрэбна. Кіраванне гневам толькі для сябе. Плюс 20 стрэса. Усе кампаньёны мінус 10 стрэса. Усе кампаньёны мінус 10 стрэса. А што яшчэ ёсць? Так. Падбадзёрвацца толькі для сябе. Усе кампаньёны, калі не рэлігійны, плюс 10 стрэса, калі рэлігійны, плюс 20 стрэса. Не трэба. Нам ўсё, што дае стрэс, гэта дрэнна. Пазбавіцца смяротнай слабасці. Один кампаньён мінус 15 стрэсу. Атрад мінус 15 стрэсу. Усе кампаньёны мінус 50 урону ад стрэсу. Вось гэта добра. Тое, што патрэбна. Вітаю, Лёша Лята. Вітаю у суполцы. Анекдоты рассказывают прыкладна так, залежыць ад персонажа. Так, эксперыментальныя пары. Што гэта ўсё робіць? Так, вылечыць хваробу. Хваробу не патрэбна. Мне падаецца, супраціўленняў. Сам падвышае хваробу, але хвароб не бачна. Анатафобія. Плюс 20 урону ад стрэсу, калі здароўе ніжэй за 50%. У цябе таксама падбадзёрыць.
На Kingdom Come адпраўляецца 9500. Добра, мне падаецца, нешта апошнім часам мы адпрацоўваем Kingdom Come. На якой уже пазіцыі? Можа ўжо неяк 10 высока? Так, толькі для сябе вылечыць кампаньёнам усім. Давайте палечымся яшчэ. Ніколі не бачыў стрымаў на беларускай. У нас хапае. У нас, ну, не то чтобы нас тут да халеры, але ўжо такая салідная колькасць, можа чалавек 15-20. Не ўпэўнены, я не лічыў. А вось, мы як скончым, то да кагосьці яшчэ пойдзем. Мы дзесьці праз паўгадзінкі скончваць будзем. Так. Падбадзёрыць. Давайте яшчэ падбадзёрым нашага крыжака. У яго стрэсу зараз да халеры 121 з 200. Во. А не, гэта мінус 15% урону. Так, лекі. Так, зноў перабіраем. Гэта падбадзёрвае урону. А давайте паспрабуем яму нашага крыжака трошки ось абарону ад стрэсу на 4, я так разумею, хады. Каб ён не той, каб шмат траціў. Вось сітуацыя такая сабе. Усё, адпачынак. Паляванне тут здаецца марным. Усё мяса, напэўна, сапсаванае. Фраза Прэй. The light, the promise of safety. У нас засталося 4 пакоі. Пакуль плюс-мінус, ну так сабе. Справы ідуць не вельмі ўдала. Але падаецца, у гэты раз мы ўжо дойдзем до конца. Так, выведка пайшла. Мы высветлілі ўсё, што ёсць ва ўсіх пакоях і... не, два пакоя не бачым. Вось яны, усе бойкі. Ёсць цікавостка нейкая пра два пакоі і бойка, і тут яшчэ. Мне падаецца, мы можам за гэтыя два пакоі агледзець усё. Там ужо будзем вырашаць, што будзем рабіць. Бо застаецца тады адзін яшчэ пакой, які мы не праверым. У самым далёкім пуце. Пераўтварацца? Святло ёсць. Вось, паехалі. Мне падаецца, да халеры яшчэ ў мяне факелаў. 6 факелаў ёсць. Яшчэ ёсць. Так. Чым мы іх можам прабіць? Вось гэта мне падабаецца. Адразу на дваіх і шмат пашкоджанняў. Зноwu дрэнна гуку. Блин, я не ведаю. Цікавая рэч з гукам. То, што калі ён вам ідзе дрэнна, у мяне ўсё нормально. Ну, по тыпу, это... Ну, я не могу гэта адсачыць. Извините. Давайте я просто табнуся. Я трошки цішэй зрабіў, можа зараз... Ну, яно не выправіць праблему, але... Што я магу яшчэ зрабіць, паспрабаваць? Давайте адключу. Зараз без яго. І можа быць... Я не ведаю, я не упэўнены, у чым праблема. Давайте так. Зараз ёсць? Сам магу чуць. Я вяртаў? Гук, спадзяюся... Гучыць быццам перагруз. Цікава, у чым праблема? Бо літаральна гэта на выхадзе з... Ну, ад мяне магчыма. Альбо, магчыма, у самого твіча нейкая праблема. Я не ўпэўнены. Я не магу гэта адсачыць, бо зноўку я не чую. У мне з майго боку нармальна гучыць. Мне трэба яшчэ паглядзець запісы. Вось сённяшні запіс абавязкова перагляджу. Бо калі ён так трапляе на запіс, то гэта значыць, што я магу нешта зрабіць гэтым. Калі ён так трапляе толькі на Twitch, то я увогуле не ведаю, што. Бо неяк з
запісаў стрымоў дагэтуль, калі былі нейкія праблемы з гукам, яны не заўсёды былі чуйны. Калі тут у некалькіх чалавек ужо, то тады пытанне. Так, у нас з лячэннем, давайте працягваць лячыцца. Глядзіце, наколькі вялікая розніца паміж партыямі, у якіх ёсць хтосьці, хто можа палячыць, і ў якой няма. Мы перад гэтым бегалі партыямі, у якіх ніхто літаральна не мог лячыць. І яны скончваліся па сапервшых 2 пакояў. Гук усё яшчэ дрэнна. Альбо не, калі ласка, пракаментуйце. Frustration and fury Зараз добра. Добра тады. destructive than 100 cannons. Так. Адпачываем за яго. Падлячыць не патрэбна, будзем страляць нарэшце. У нас неяк не дзіўна, у нас гэтая арбалетчыца, яна замест лекара, бо ў яе ёсць навык на лячэнне. Дык вось вясталак няма ні халеры. Яны ўвогуле ў вагонах не траплялі за апошнія некалькі тыдняў. Be wary. Так, фамільны куфар. О, у нас есть ключ. Precipitates Нарэшце. dizzying. Куда-небудзь яго прыткнуць. Добра. Стосік кніг. І знайшлі нешта цікавае там. Ліхаманка. Знайшлі ліхаманку ў кнізе, а вы гаварылі быць бібліятэкарам бяспечна. Бібліятэкар — гэта людзі літаральна па лязу ходзяць. Блін. Watch your step. Хламіды бібліятэчныя, вось гэтая знакамітая, так? Так. Добра, у гэтым пакоі нічога няма. І у нас застаецца апошні пакой, у якім можа быць бойка. Замок з пасткай. Ну, цудоўненька. О, у нас рыдлёвачка яшчэ ёсць. Stone seems bent on Вызвалілася яшчэ трохі месца. gnawing uncertainty. Так, 3 стрэса за раунд. Dread. Это дрэнна. Это дрэнна. Што я магу з гэтым зрабіць? Я нават памяняцца не змагу, так? А ён не дасць. Я тады буду проста выкарыстоўваць гэтае адпушчэнне, каб знізіць стрэс. І ўсё, на гэтым літаральна першы радок у нас заняты. По знаку с цели. Ага. Сигнальный огонь позбавляя от оглушения и снимая по знаку. Подвышаем походню. Походню мы и так можем лепей зрабіць. Ну давайте стрелять. Кого нам там? Вось гэтага. У вар'ята. Блин, літаральна зараз стаіць у першым радку наш якам по типу Вервульф, карацей. Не Вервульф нават. Я ожидаю тып поглядеть персонажа. Гульня, дай мне момент. Опять меня сбивать. Давай, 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 давай. Мяне ўсё яшчэ працягваюць выносіць. Brink, facing the abyss. Я ўсё яшчэ не магу пахадзіць. Вось, нарэшце. Ну гідота, ну хутчэй такой пад кантролем по тыпу нейкай змрочнай істоты. Так, што я магу зрабіць? У нас
крыжанк літаральна на нуле здароўя і з вельмі дрэнным стрэсам. Змяняцца? Памяняцца пажадаў. Добра, хоць гэта дапамагае. Яны ўжо, каб вы разумелі, я ўжо амаль не ўплываю на тое, што адбываецца. Яны самі сабе там ходзяць і нешта робяць. Трэба было палячыцца, я прыдурак. Ай-яй-яй-яй. Зараз усё дрэнна скончыцца для мяне. Так, вылечыць. Нічого я не магу вылечыць. О, блин, націснуў. Халера. Зараз ад стрэсу дакладна нехта скончыцца. Madness. Sublimity of the intelligence. Or so it has been said. Так, один ворог, хоць один ворог скончыўся. Адсюль мы можам ужо атакаваць. І давайте мы спрабуем накласці стан, можа, вось на гэтага. Нават забілі яго. Неблага. А што скурда робіць паміж касцяных? Да тут увогуле такая мешаніна бывае. Як трапіць? Я так разумею, што падзямелле ўплывае на ўсіх, і гэта тыя, хто спрабавалі даследаваць гэтае падзямелле да нас. Ці я перамагаю? Не, пакуль што выглядае вельмі дрэнна. Ай-яй-яй. Самае дрэннае гэта вось... Гэта стрэс у крыжака. Самае паскуднае, што ёсць у нас. Так, мы перамаглі, але нам яшчэ бойку у пакоі вытрымаць патрэбна будзе. Так, сопротивление послаблению. Крыжак, давай-ка мы поедим трошечки. І гэта адзінае, што мы можам зрабіць для цябе, так? Нічога больш няма. Настройнік, стрэс зняць. Просто літаральна для выканання квеста нам патрэбна прайсці праз адзін пакой. Вось наступны. Блин, ну пайшлі. Так, зараз толькі пераставіць іх на месца. Нам трэба перажыць наступную бойку, і тады мы атрымаем узнагароду за ўвесь данж. Як мы без гэтага? Спадзяемся, што мы не скончымся. Яшчэ 4 пашкоджання стрэса, і у нас мінус крыжак. Крыжак у нас Фрэя, гэта адзін з першых персонажаў нашых. Мы не толькі далёка забраліся, але гэта будзе вельмі хутка скончвацца ўсё. Ну што, крыжак? Дзверы смерці, вітаю. 200 стрэса. Сардэчны прыступ. Усё. Мінус. Кабзда. Сардэчны прыступ. Кабзда. Ага. Ай-яй-яй-яй. Я яшчэ і не пахадзіў. Мой ход нават не пачаўся яшчэ. Давайте узбадзёрчую пары на гэта, каб ён раней пахадзіў. Ты што ж ты будзеш рабіць? Усе сардэчнікі. Мінус. Перажылі адзін пакой, так? Я збегчы адступлення з бою.
Я ж не магу змагацца тут. Справа ў тым, што гэта два персонажа з другога з апошніх радкоў. Блін, просто бяжым. Ідзем з задання. Просто ідзем. На жаль, не атрымалася. Па грошах яшчэ не блага, але ўсё ж такі, ну тут мы толькі просто ў плюс выйшлі. Справа ў тым, што мы нам хцівасць не хцівасць, але нам патрэбна ўжо, мы прайгралі зашмат, нам патрэбна перамагчы хоць адзін заход у падзямелля. Яшчэ пераклад тут не спрацаваў. Цікава, я магу ўжо зараз адключыць нейкія моды? Ну не моды, а DLC-шкі, бо гэта DLC мне зараз перашкаджае больш. Давайте я зараз у галоўнае меню спрабую. Ці можна ў патоку ўжо? Дапаўненне, вось гэтае. Адключым? Нельга ўжо. Так, нельга ўжо. Яна ёсць і ўсё. На жаль. Прасцей пачаць нанова. Не, мы цягнем нашу сітуацыю як ёсць. Нам замест страчаных патрэбны персонажы, які будуць нас лячыць. Раунд за 2 раунда. Але ён назад атрымлівае крывацёк. Добра, паглядзім, якія яшчэ варыянты. Тут нічога на лячэнне не будзе, наколькі памятаю. Ну, вось адзінае лячэнне, і тое толькі, вось, проста адзін здароўя. Так, што прыдумаць такога? Арэгана яшчэ жывая, Люцык таксама. Арэгане патрэбны адпачынак дзесьці. Давай-ка мы сюды на медытацыю у аббатства. У нас яшчэ ў стрэсе вось тыя. Табе ў таверну. Ну, замест гэтага ангельская была бы вырашэннем. Ну, гэта бы спрасціла, таму што я хаця бы магу ангельскі варыянт чытаць. Але мне падаецца, нейкія нюансы ёсць, бо тут ёсць ангельскія фразы, як яны былі не перакладзеныя. А тут літаральна застаецца вось гэтыя плейсхолдеры, якія якія павінны быць заменены на рэальны тэкст. Я не ведаю, у чым праблема. Ось. Што мы можам? Ось зараз у бягучай сітуацыі. У нас не хапае, няма дастаткова свядомых персанажаў. Ніводнага. У нас літаральна адзін зараз пойдзе. Вучань першага ўзроўня. Усе астатнія нулявых узроўняў. Трэба набіраць проста літаральна каго ёсць. Я так разумею ўжо. І яшчэ дадаткова аднаго доктара з гэтага возьму. Так, Люцык у нармальным стане, але ці мае сэнс? Я так разумею, мы не можам ім з-за таго, што они нізкага ўзроўню, мы не можам даць ні магчымасцяў новых. Я не памятаю, як гэта працуе. Вось так, падаецца так. Палепшыць стрэл з пісталета. Давайте пачыняем. За 1000 усе палепшым. І яны ўжо вядомыя яму, так? Так, другого ўзроўня ўсё ёсць. Што яшчэ ў гільдыі? Можна рэжым... вось можна было паднізіць кошт. Ну, добра. Са спазненнем, але няхай так. А вось гэтым нельга, я так разумею, таму што іх узровень не дазваляе. Так, узровень рашучасці героя як мінімум 1. Добра, я зразумеў. На нулявым узроўні нейкіх паляпшэнняў, на першым ўжо до другого ўзроўня можна падаць. Якія DLC не працуюць, зараз, гэта галоўную меню толькі я магу паглядзець.
Вось як ён, нешта там цырк, не ўпэўнены дакладна як называецца. Вось гэты Shieldbreaker DLC у мяне ёсць. Але ён, ну, чамусьці, вось нават у мяне перакладзена клас героя самабічавання, а не, самабічавальнік нармальна. Color of Madness, гэта вось з крышталікамі там сіненькімі, я не памятаю, это мне падаецца ад яго. І вось увесь Color of Madness увесь у памылках. The plume and the pistol. A fitting end to my folly. Розныя крыніцы тэксту. Здаецца, тэкст для мода адсутнічае, але ўбудаваны ў гульню тэкст і тэхнічны тэкст застаецца. Магчыма. Вось, напрыклад, самабічавальнік. Нягледзячы на тое, што ў мяне дадаўся, ён ёсць, ну, такі персонаж, і ён нават перакладзены, але там тут нешта яно зламалася. Не ўпэўнены дакладна. З модаў у мяне стаіць толькі адзіны мод. На ўсю гульню у мяне стаіць адзіны мод, які замяшчае выгляд вось у акультыста. Каточка дадае яму замест чэрапа. І скілы гэты сам магчымасці перамалёўвае на каточка таксама. Гэта адзінае, што мне. Вось, таму я ўпэўнены, што гэта не моды. Ну, не павінен гэты мод на гэта ўплываць ніяк. Гэта рэальна толькі для акультіста і ёсць. Так, добра. Добра. Што я магу? Каваля. Для каваля ў мяне паляпшэнняў няма, але ці магу я зброю палепшыць? Каванне зброі першага ўзроўня. Мне патрэбна вось гэта адчыніць, а для гэтага мне патрэбны граматы. 8 штук. І броню таксама. Добра, тады ідзем за граматамі зараз. Вось, тут вельмі бачна. Вось гэтая дадатковая ферма, квест-ферма, і вось гэтая дадатковая ўся квеста, вось яны поўнасцю зламаныя. З крышталікамі дакладна 100%, і з вампірамі ўсё, што звязанае вось тут. Вельмі бачна, як яно разваліваецца тут. Так. Ці ёсць нешта простае, што мы вытрымаем? Граматы вось тут ёсць. Дзе яшчэ граматы ёсць? Вось тут ёсць, у бухце. Давайте зноў паспрабуем у руіны. Яшчэ адзін заход у руіны. Збіраем групу. Вось гэты хлопец нулявога ўзроўня. Потым людзка возьмем. Возьмем нам танка ў першы радок, і гэта будзе ў нас... Вось гэта новенькі. І трэба на лячэнне яшчэ кагосьці. У нас можа лячэнне даць. Вось ты. Каточкам. Добра, мне падаецца, такой камандай мы павінны перажыць. Ага, нават у цябе сустракаліся ў ванільнай версіі. Ага. Зразумеў. Можа нейкія памылкі, можа нейкая... Ну, цікава, чаму яно ў адным варыянце працуе так, а ў іншым па-іншаму. Я зараз спрабую зразумець, у якіх радках мне можна паставіць усіх. У прынцыпе, я бы пакінуў свайго гэтага... каточак працуе з любой пазіцыі. Лячэнне таксама з любой пазіцыі. Таму наш акультыст можа стаць дзе заўгодна, насамрэч, калі так аглядзець. Так. Ну, а ты ў нас увогуле прыярытэт першыя два радкі. Ну што, у гэты раз мы дакладна перажывем гэта, так? Давайте 8 ежы. Усё, што толькі магчыма, каб адчыняць розныя рэчы. Святую ваду я возьму 2 разы, бо яна там у папярэднія разы таксама нешта вельмі шмат патрэбна была. Паходні няхай будзе 8. Бо тады менш пашкоджанняў нашаму стрэсу, а стрэс у нас улятае проста, як я не ведаю што. Паехалі.
І гэта кароткі заход, я па тыпу не нейкае глыбокае паглыбленне туды ў падзямелле. Я літаральна не магу прайсці нармальна нічога. Place to begin than the seat of our noble line. Так, кніжная паліца. Чытаем, як ёсць. Кнігі сумныя і нецікавыя. Добра. Як скажаш. Абсталяванне для вопытаў. Лекавыя травы давайте выкарыстаем. 1000 золота. Гэта добра. Гэта кампенсуе амаль увесь накуплены рэштунак ось гэта. Так, адзінае, што я не чытаў, што ён можа рабіць. Накладае статус. Крывацёкі. Лячэнне, але накладаю крывацёк на сябе. Зняць па знаку з цэлі і перанесці крывацёк. Перанесці атручванне. Герой пазначыць цэль. Мінус 20 урона стрэсу. Ага. Цікава. То бок я магу за яго накладаць крывацёкі і перадаваць іх з адной цэлі на іншую, я так разумею. Але я правильно зразумеў. Ратуй, каточка. Залпом. Бачили, як ён каточка, калі яго атакуюць акультысты, не бяры такого каточка ў дзве рукі і ад ворагаў ставіць назад. Там анімацыя такая. Masterfully executed. Вось, ратуе. Так, атака праклёнам каточкам. Ухіленне. Не трапляем ні халера, ні нешта. Вау. Вось мы і справіліся. Граматы 2 ёсць. Чым больш мы іх бярем, тым лепей. Так, а што на нас мэта якая? 100 бітваў пакояў. Ну, добра. Цудоўна, пастку знайшлі. Полечим. Так. Я возьму. Ось. Сопротивление кровотеку. Ничем не допомагає зараз. Амаль трапили. Ультисти, ви що робите? Зникните. Чим менше я з вами змагатися буду, тим менше я потрачу здоров'я. Якое у мене не тільки резинове. Блін. Пихнув невідомо куди. Так, що я можу зараз зробити? Ну, тільки наперед пересовуватися, здається. Там остатнє такое собі. Пераўтварыцца? Мне падаецца, у нас і так справы ідуць неблага, таму пераўтварэнне не патрэбна. Палячылі, амаль. Аслабляючы праклён. Ну, давайте. Ну, не кажите мне, что зараз я зноў уехал. Ах ты, холера. Покатался. Почуди. Зноў назад, переставляем их. Бо яны літаральна з тых пазіцый, на якіх яны апынаюцца, яны не могуць ні халеры рабіць.
Вось. Зараз мы можам... Сопротивление, на жаль. Я спадзяваўся, што ў нас атрымаецца накласці на яго стан. Continue the onslaught. Destroy them all. Так. І... Амаль дабілі каточкам яго. Great is Атрымалася. the weapon that Добра. cuts on its own. Подвеска оглушения. Звычайна, плюс 20% у сопротивлення оглушенню. Рыдлёвачка і Онікс. Добра. Подвесочку давайте повесим вось сюды. Подвеска ўжо... ўжо ў каточка, ўсё добра. Ніжная паліца. Нічога не буду выкарыстоўваць на яе. Мапа ляжала. Добра, давайте оглядзім. Ёсць бітва ў пакоі са скарбамі, яшчэ одна бітва і яшчэ одна бітва. Так, пачакайце, усе пакоі? Ага, усе акрамя самага апошняга пакоя будуць з бітвамі. Зразумеў. Добра. Шкада, нельга выкарыстоўваць магчымасці для лячэння па-за бойкай. Я вось не гэтага... Я ніколі гэтага не разумеў у Darkest Dungeon, бо звычайна ўсё, амаль усё лячэнне патрабуе чагосьці ад персанажа. Ну, па тыпу... Лячэнне і так звычайна носіць пашкоджанне таму персанажу, які лечыць. Звычайна. Вось, можа быць проста абмежаваць, па тыпу, ты не можаш гэтага рабіць, пакуль не зробіш некалькі дзеянняў. Ну, па тыпу, кулдаун нейкі. Так, старонка дзённіка. Цяпер я зноў апынуўся ў чарвяточыне сярод астанкаў маіх спадарожнікаў. Мае раны занадта цяжкія, каб дазволіць выканаць маю задачу. Такім чынам, апаганенне павінна аднавіцца ў іншы раз. Цікава, у маёй кішэні пярсцёнак. Я не магу нават здагадацца, адкуль ён узяўся, хаця на ім ёсць сімбаль продка ўладальніка маёнтка. Вельмі цікава. Самы чорны з лёсаў, 4 з 5. Добра. Пойдзеш рыхтавацца? Добра, добра. Пабачымся праз... у цябе праз паўгадзінкі. Не памрэце, так ужо, блин, уже колькі памёрла. Тут партыямі прыбягаем і паміраем. Я, можа, не буду... Ну, я планаваў дзесьці скончыць каля 20-30. Зараз, можа, прабяжымся гэты данж і ўжо пайду па сваіх справах. Так. Палячыцца. Давайте на сябе. Моц каточка. І халеры яны, блин, па стрэсу б'юць. Адразу просто 2 разы і у нас мінус 30 стрэса. Ён параною атрымаў. The walls close in. The shadows whisper of conspiracy. Справа у нас так сабе. Зноў. Вельмі хуценька ўсё пагоршылася. Well struck. Трэба пазбаўляцца ад гэтых ззаду, бо яны знішчаюць мне проста стрэс мой увесь. Ну, в сэнсе, так, яны накладаюць стрэс і амаль забіваюць усіх. As the fiend falls, a faint hope blossoms. Пазбавіліся. Ад 2, але дальняга самага складана будзе. У мяне амаль няма персонажаў, якія могуць далёка біць. У мяне ёсць у асноўным вось толькі гэта. Стралок мой. Як ён, разбойнік? Так, святла. Ось. Лепей бачна. Давай-ка аслабляючым праклёнам. То яшчэ абодаў будуць хадзіць. Стрэл з пісталета. Вось зараз ёсць. Так. These nightmarish creatures can be А felled, вось і наш they can ключик. be beaten. Не той, каб шмат. Ну ладно.
Яшчэ одна бойка зараз будзе. Альбо аглушэнне. Я думаю, аглушэнне налажыць на кагосьці з іх. Вось так, напрыклад. Каб менш пашкоджанняў было. Не трапіў. Блін, трэба было лячыць. Навошта я гэта раблю? Навошта я спрабую забіць іх як мага хутчэй? Мне трэба лячыцца. Так, давайте-ка вось так. Лячэнне. Ау. Injury and despondence. А ці можа ён зняць па знаку з цэлі перанесці крывацёк, перанесці атручванне? Герой адзначае цэль, то бок ён на сябе падзначыць. Супраціўленне рознае. Ну, добра, няхай атака будзе. Вось такі я стралок. Калі атрымаецца, то зараз на яго аглушэнне трапіла. Вось, добра. Ён хоць хадзіць не будзе. The slow death, unforeseen. Пакрыху пазбаўляемся ад іх. Яшчэ давайте стан вось сюды. Не атрымалася. Ау. Slowly, gently. This is how a life is. Працягваем лячыць. Толькі там 3 пашкоджання на 1 раунд яшчэ. Угу. Паспрабуем, вось зараз упершыню паспрабую перанесці. А, я не магу. А, на сябе немагчыма. Добра. Так, это працуе. Добра. Паглядзець на гэтае золата, дык мы нармальна так справіліся. Мы яшчэ 2 граматы сабралі. Нам бы грамат да халеры значна больш. Нам трэба дзесьці нешта 8 там для паляпшэння, але ну добра. Як ёсць, так ёсць. Будзем несці. Жалезная дзева. Ці магу я... Павязкі, мне падаецца, не дапамогуць. Процедзе. Ну давайте адчынім. О, няблага. Але гэта гербы. Нам бы больш гэтых грамат. О, блин! Зайшоў пастку, не заўважыў яе. Так, ежа. Давайте поедем. О, берсерк. Берсерк. Добра. А што гэта за статус такі? Ага, я не магу пачытаць нават, што ён накладвае. О! Тут можна рознае... Окей. Розныя колеры на персонажа. Не памятаю такога. Не атрымалася. Ратуй, каточка. Ага. Ён за берсерка не жадае лячыцца. Цудоўненька, цудоўненька. Давайте станы параздаем тут. Можа, мела бы сэнс пераўтварыцца ўвогуле зараз. За нашага вар'ята. Тут трохі на Еноду падобны. Так. Там ад гэтага жа аўтара ёсць яшчэ моды па тыпу замяніць гэтаму па тыпу паляўнічаму, замяняе яго сабаку на лесу, нешта такое. І яшчэ парачка была.
кролік, мне падаецца, у кагосьці з'яўляецца. Ну, вось такога плана, там усе моды. Каточак менш за ўсё падобны на каточка, але, ну, там у самім ёсць, карацей, фотка кота, які быў прататыпам. І там нормально, ну, там кот просто так выглядае. Трошки на енота падобны. As life ebbs, Так. Ён не дасць сабе лячыць. Што я магу з гэтым зрабіць? Не халера, мне падаецца. Усё яшчэ не дасць. А, не, нормально. Атрымалася палячыць. teetering on the Так, brink, так, так. facing the abyss. Не-не-не-не-не. Здоровье, коли ласка. Назад. Блин, ну ён зноў паходзіць. Толькі не говори, што заб'еш яго. Усё, капзда. Сардэчны прыступ. Another life wasted. Ось, а я думаў, што мы зараз пройдзем. Угу. Gold. Foolish Так, не хапаем месца. heart low. Подвеска глушэння яшчэ адна. А, гэта вось тая, якая засталася. Ну, добра. Мінус акультыст, на жаль. А, і яшчэ адна бойка засталася. Ну, трэба ісці, таму што мы зараз дакладна памрэм. У нас асноўны лекар памёр. Выходзім з падзямелля, бо мы не вытрымаем. Ignorance of your enemy Мы не выцягваем. self will invariably lead to defeat. Васілічы вас. Ну, дык у нас у асноўным тых, хто лечыць, тыя першыя загінаюць. Дзёна, мінус 2 хуткасці, калі паходзі ніжэй з 26. Ну, добра. Of Вельмі хутенька у нас персонажы скончваюцца. a sanguine memory to me. Затое па грошах... Не, па грошах мы прыкладна на адным узроўні застаемся. У нас ёсць граматы, але іх не хопіць, мне падаецца, на паляпшэнне. Так, нам патрэбна 8 было, каб мы маглі сабе палепшыць. Вось такая справа. Мне падаецца, калі б я быў больш свядомы ў гульне, то я бы ўжо, ну, неяк не так складана шло ў пачатку. Але мы бясконца страчваем, і ўсё яшчэ можна гульню выцягваць, бо мы можам паляпшаць будынкі. І праз будынкі, і праз, ну, грошай, калі плюс-мінус ісці вось у плюс, то героі стануць усё мацней. Тым больш, што бясконцая колькасць герояў пастаянна прыходзіць з дыліжанса. Добра, што я ўкінуў адразу шматавую сетку дыліжансаў. Мне заўсёды ёсць новая групоўка, якая прыходзіць кожны тыдзень. Сардэчны прыступ, срыступ. Гэта вядомая хвароба. Сарок перца, вось гэты. Так, добра. Арыгана. А куды падзелася Арыгана? У сэнсе, чаму пытальнічак? Арыгана, ты куды пайшла? Дзе цябе шукаць? Тут няма. І тут няма. Арыгана збегла. Слухайце, рэальна, просто я не ведаю нават, дзе гэта паглядзець, але яна кудысьці збегла, яна недаступна зараз. Окей, добра. Приколдас. Ладно, на гэтым будзем скончваць. Файная гульня, але шмат пакут па тыпу персонажы, ўсё дрэнна. Гэтая тэма асноўная гульні. У вас будзе ўсё дрэнна. Асабістасці, як я, які не гуляў халера ведае колькі. Яна самая разумная, так, яна зразумела, да чаго ўсё ідзе. Такая: о, вы на завтра, о, вы на наступным тыдні збіраецеся ў падзямелле. Я так жадаю з вами пайсці, але вы ведаеце, у меня там справы, ну, вельмі складана, вы бачце. Вы неяк без мяне. Добра, давайте паглядзім, хто у нас чым займаецца. Я бачу...
Так, а я бачу, а чаму я не... Ага, магічык будзе толькі праз 20 хвілін. Давайте, можа, на ютубе хтосьці ёсць. На твічы, на жаль, нікога не бачу. Так. А некаматон, мне падаецца, зараз стрыміць робаквест. Добра. Давайте я вас... Пачакайце-ка, што это? Это робаквест так выглядае? Цікава, окей. Добра, давайте я вам спасылку кіну на Анекаматона на YouTube, але калі вам цікава дзіве? Пум. А у мяне няма, мне падаецца, твіча дзіве. Пачакайце-ка. Дзіве... Нікнейм просто дзіве, правильно же? Яго. Артур Дзіве, так. І нічога не стрыміцца. Артур Дзіве, так, у мяне не паказвае, што нічога няма зараз. Цікава. Ну не ведаю, не ведаю. А ён на ютубе зараз? Няма ўжо. А, окей. Таемны стрым нейкі, так, так. Ну добра, а давайте я зафолоўлю яго. Няхай будзе. Вось. Ну добра. Тады давайте да Анекаматона. Закіну спасылачку. І нагадваю, што праз 20 хвілін Nine Ravens таксама пачне стрым. Я дакладна не ўпэўнены, што ён будзе сёння стрыміць. Вось, дам вам трохі часу. Спасылачка ў чаце. Малаток. А, малаток таксама так праз 20 хвілін. Так, забыўся. Дакладна, дакладна. Вось. Пераходзьце па спасылцы, калі вам цікава. І калі не, то можете пачакаць яшчэ Nine Ravens і Малаток. Малаток будзе на ўсіх платформах, у Твітары, у Твічы, на Ютубе і, магчыма, дзесьці яшчэ, я не ведаю, паўсюль. Можете знайсці. Добра вам. Добрага вечара і дабранач. І пабачымся заўтра, як звычайна.